свету славление, покируй нас грешных, как жили сумленно. Декируй, Иису нас, володар, змалца наш, повек вечный час. Господь Боже наш, декируй, Иису нас, володар, змалца наш, повек вечный час. Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся на святую мшу, прагнем просить у Бога допомоги у наших слабостях. Молимся у наступних інтенціях. У інтенції Отця Святого на липень месяц об развитии навыков духовного распознавания. Молимся, как мы развивали навыки духовного распознавания, навыки мудро выбирать житевые шляхи и отпречивать тое, что отдаляет нас от Христа и Евангелия. Молимся в интенции ружи беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии, ружи святого Юзефа. Просим Божьего благословения, опеки Матери Божией и Отца Фабиана, здоровья для Александра, дару Духа Святого для лекаров. Просим володарства Божьего для Антонины Пугач, для Ядвиги и Поликарпа Шуцько, для Адама и Марии Шпаковских, для Рымашевского Франца. Теперь отбудется благословление ружанцовых таямниц. Молимся, Пане Иису Христе, Ты для нас утеловился от Духа Святого, принял тело с Панны Марии и стал человеком. Просим, благослови эти таямницы ружанца Святого, и кожного, кто ушановуючи Твою Найсвятейшую Матерь, буде молиться, учини, как усе, кто будет разважать над таямницами Твоего життя, смерти и воскресения, отрымали дары Духа Святого, и после закончения земного вандрования были годными удельничать у вечном житті, які живеше володариш на веки вечные. Для нас, Заспеваем гимн «Хвала на вышинях». Хвала на вышинях Богу, а на земле покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе.
береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч царя, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі, молиться. Аминь. Молимся. Боже, Ты про спринижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары Своих верных святою радостью и учеников вызволенные из неволи и греху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Радуйтеся разом з Єрусалимом і веселітеся у їм усе, хто любить Його. Радостно веселітеся разом з їм усе, хто плакав над їм, каб ви кормилися і насичалися удосталь з грудей Його сутяшення, каб ви упівалися і наповнялися солодой з грудей Ягоной слави. Бо так каже Пан: «Вось я скірую да яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны поток. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць песціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас, і атрымаеце суцяшэнне ў Єрусаліме. Убачыце, і ўсцешыцца вашее сэрца, і косці вашыя расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам ягоным». Гэта Слова Божие. Ускликни Богу вся земля, ускликни Богу вся земля, ускликни Богу вся земля, спевайте про славу Его на имя, прославляйте Его хвалу, скажите Богу, які грозні справи Твої. Ускликни Богу вся земля, нехай поклониться Тобі вся земля і співає Тобі, нехай прославляє ім'я Твоє. Прийдіть і убачте справи Бога, грозні справи Його над синами чоловічими. Ускликни Богу вся земля, і Он змінив море у сушу, пішу перейшли раку, і радовалися там їм, і Он владарить у своїй моці навіки. Ускликни Богу вся земля. Усі, хто боїться Бога, прийдіть і послухайте. Я розкажу вам, що Он учинив для моєї душі. Благословлений Бог, який не откинув моєї молитви і не позбавив мене милосердности своей. Ускликни Богу
Читание послания святого апостола Павла до Галатов. Браты, нехай я не буду хвалиться нічим, окремя крижа нашого Пана Єсуса Христа, праз якого свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо не образование за нічого не значить, не отсутность образания, але толькі новое створение. И над усими, кто будет поступать по воле гэтага, правила спокой и милосердность, а так само над Израилем Божьим. Урэшце, нехай ніхто не обтяжарывае мяне, бо я ношу на теле своим раны Езуса. Ласка нашего Пана Езуса Христа с Духом вашим. Браты, амин. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай владарить у серцях ваших спокой Христовый. Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Пан призначив 72 інших вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів пойти, і сказав їм: «Жниво сапраўды великое, а работников мало, тому просите Господара жнива, каб послал работников на жниво свое. Идите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дома ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце: наблізілася да вас валадарства Божае». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння ў Евангелії мы чуем, як Езус пасылае 72 іншых вучняў ісці і прапаведаваць. Гэта не тыя вучні, якія належалі да 12 апосталаў. У некаторых рукапісах сказано, што вучняў было не 72, а 70. Для яўрэяў былі важныя лічбы. Калі 12 апосталаў прадстаўляюць як бы новыя 12 кален ізраільскіх, то гэтыя 70 ці 72 іншых вучні маюць іншае, сімвалічнае таксама значэнне. Яўрэі былі перакананы, што ў іх народзе ёсць 12 кален, 12 такіх груп, скажем так, а ўвогуле на зямлі, апрача іх, жывуць яшчэ 70 іншых народаў. І гэтыя вучні, яны як бы увасабляюць жаданне Бога, каб Евангелие прапаведвалася усім народам, не гледзячы, дзе б яны не жылі і на якой мове не размаўлялі. Кожны з нас пакліканы быць гэтым абвяшчальнікам Божага Слова. Не толькі святары маюць такое заданне. Тым больш, што не кожны будзе слухаць святара. Некаторыя людзі думаюць стэрэатыпамі, што касцёл сам па сабе ён такі ці сякі,
святары можа быць таксама. Ён можа наглядзецца розных фільмаў мастацкіх ці начытацца якой-небудзь варожай да касцёла літаратуры. А чалавек, якога ён ведае, які жыве побач, яго сусед, яго знаёмы, і які жыве згодна з Божым Словам, можа стаць такім першым чалавекам, які прывядзе гэтага чалавека да Бога, ці хаця б пасее зярнятка Божага Слова ў яго жыцці. Можа, словам прапаведваць мы не будзем нашым блізкім знаёмым. Не заўсёды яны захочуць гэта слухаць, але мы можам прапаведваць сваім жыццём і сваім жыццёвым прыкладам. Езус кажа, што ён пасылае сваіх вучняў як ягнят сярод ваўкоў. І сапраўды хрысціянства, хрысціянская вера сутыкаецца з варожасцю, з асуджэннем, альбо часамі проста з тым, што хтосьці нам паспачувае, то вы, як хрысціяне, такія бедныя, у вас няма, напэўна, ніякай радасці, толькі адныя забароны, і гэтага нельга, і тога нельга. Але паспяховасць прапаведвання, паспяховасць абвяшчэння добрай навіны, Хрыстовай добрай навіны, заключаецца ў тым, што мы паспрабавалі. А што зробіць з гэтым іншы чалавек, гэта ўжо яго адказнасць. Часамі людзі пытаюцца, што зрабіць, каб дарослыя дзеці, напрыклад, сталі хадзіць у касцёл, можа, раней хадзілі, альбо перасталі, ці ўвогуле не хадзілі. Але няма магчымасці прымусіць чалавека хадзіць у касцёл і жыць праведна. І Бог нас не прымушае. Езус быў найлепшым прапаведнікам. Прыгожа казаў прыпавесці, навукі, рабіў цуды, пацвярджаючы, што яго слова праўдзівае, што ён месія. І людзі, якія яго слухалі, некаторыя захапіліся адразу гэтым словам, крычалі, калі ён уязджаў у Іерусалім на сваю апошнюю Пасху, гасанна, з радасцю. І тыя ж самыя людзі захацелі яго ўкрыжаваць праз некалькі дзён. Таму чалавек, калі не хоча, ён Бога адкіне, нават калі б сюды Маці Божая прыйшла, штосьці бы нам сказала, ўсё адно можна потым падумаць, гэта, напэўна, мне здалося, ці забыцца ўвогуле пра гэта. Таму і Бог не дзейнічае адносна нас насільна, і мы не можам прымушаць кагосьці быць добрым. Гэта нават гучыць неяк дзіўна, прымусіць кагосьці быць добрым. Просім добрага Бога, каб паклікаў тых, хто будзе несці Божае Слова, і як духоўная асоба, і як светская асоба. Мы можам успомніць, што ў часы пераследу, у савецкія часы, веру перадавалі ў асноўным людзі светскія адно аднаму. Пажылыя жанчыны часта вучылі сваіх унукаў, дзяцей маліцца, як маліцца асноўным праўдам веры. Не было святара, самі узначальвалі пахаванне, можа быць, у касцёл быў адкрыты, не было ксяндза, раскладвалі арнат і маліліся на ружанцы, і прапаведвалі, як умелі. Дзякуючы гэтаму вера і захавалася. Асабліва важна прапаведаванне ў сям'і. Тое, чаму вучаць бацька, маці, яно вельмі трывалае, яно застаецца надоўга, нават калі чалавек потым захістаецца ў сваёй веры, можа вярнуцца да падмурку веры сваіх бацькоў. Без прымусу, але в першую чаргу сваім прыкладам. Калі бацькі адпраўляюць дзяцей да касцёла ў нядзелю, а самі туды не ідуць, то і дзеці, напэўна, вельмі хутка расчаруюцца ці палічаць гэта малаістотным. Просім, каб добры Бог даваў нам такую адвагу, мудрасць, пранікнёнасць, як нам правільна паступаць у тым, што датычыць абвяшчэння добрай навіны. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Stворителя неба и земли, усего Батюшка
да Бога, які щодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прасвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужэнствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёй уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі распазнаць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі ружы беззаганнага зачацця на свяцейшай Панны Марыі, ружы святога Юсафа. Просім Божага благословення, апекі Маці Божа, айца Фабіяна, здароўя для Александра, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Молімся за памерлых. Просім Божага валадарства для Антаніны Пугач, для Ядвігі і Палікарпа Шуцько, для Адама і Марыі Шпаковскіх, за памерлага Рымашэўскага Франца. Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Складаем на алтарь Тобі. Зирай, нади, Пане, проси, одари любую, хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по воле слов Твоих. Листьями мы пыл мизерный морды, в темре листьями блукаем, шлях нам освети. Бросим, дай нам ласку Твою, Пане. Поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величь и могутность вечно как хвалить. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Боже наш Ойче, нехай нас ачысціць ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. И с Духом Твоим У гору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойче, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинях,
сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юсафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью.
які живеш і валадариш на віки вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не вам, каб ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздаволены грэх. Господи, я не варты, когда меня войшов, ты своим словом душу обновишь, меня не радуешь снов. Делай кровопокину, нам прежним споживать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, как нам радунгам стать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, как нам радунгам стать. Ласка усіх криниця, здавця і лікар наш. Праз свої рани Єсу коханий, оздоровляєш нас. Славу дариш силу, как олені прошил. Дай же мне, Боже, как действуй кожный, я в Твоей ласке жил. Дай же мне, Боже, как действуй кожный, я в Твоей ласке жил. Только Тебе хочу я тут на земле служить, а буду вечно в небе бессмечно с Тобою вместе жить. Духом Святым и Словом Божьим меня учи. Вязи владару на шлях свой правый, ложный мой гроб лечи.
свой правый, ложный мой гроб ищи. Наш Пан хлеб небесный меж нами живет, и Он сонный владею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, как стать нам поживой, да есть обил дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок славим, да еле гостиво у сердце смолим, любовью святою глаголить нам боль, и сум разъясняет надеей святом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд, хранить не вошли у долину покут, шляхи человеку, как тут осветлять, у сердцах по небу тугу обучать. Наш Пан прославленный, для нас юный день, приносячий мир и сутиху беде, о свету славление, Ты моцой своей, ратуй нас завсёды с неволи грехов. Наш Пан хлеб небесный меж нами живет, и Он сонный надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, как стать нам поживой, да есть обил дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок славим, да еле гостиво у сердце своим, любовью святою глаголить нам боль, и сум разъясняет надеей святом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд, хранить не вошли у долину покут, шляхи человеку, как тут осветлять, у сердцах по небу тугу обучать. Наш Пан прославленный, для нас юный день, приносячий мир и сутиху беде, о свету славление, Ты моцей своей, ратуй нас завсёды с неволи грехов.
Дякуєм тобі, Боже наш, молодий ось добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за святло і всутішені. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Молимся, умацаваны такими великими дарами, просим Тебе, Пане, ученика потрымали збавенные ласки и неспынно Тебе прославляли, праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, а ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану и інших злих духов, які на злу душевствують во свете. присядьте, калі ласка, паслухайце аб'явы. На гэтым тыдні 11 ліпеня, пятніца, свята святого Бенедыкта Аббата, апекуна Еўропы. Святая імша ў нашым касцёле ў панядзелак у 19, а ўторак о 9, у сераду і чацвер о 19, у пятніцу ў 9 гадзін, у суботу ў 9 і 19. У нядзелю імша, як звычайна, ў 11 і 18, у Ацэдзе ў 9, у Новым Свержні ў 13, у Жацераве ў 16. 12 ліпеня 18 гадзіне набажэнства ў гонар айца Фабіяна. Дзякуем за ахвяраванні на працы пры касцёле. Удзячныя ўсім, хто прыняў удзел у пілігрымцы ў Буцлаў. Захвочваем у ларку набываць новы нумар часопіса «Аве Марія», дзённік святой Фаўстыны, кніга «Таінства прымірення», малітоўнік для хворых у Мацу і Пане, малітоўнік для сем'яў «Сям'я калыска любові». Для ружанцовых колаў прывезлі камплекты таямніц святога ружанца. Кожная ружа можа набыць новы камплект таямніц. А зараз спеў на выстаўленне найсвяцейшага сакраменту. О, найсвятейша, веди нас до небесных брам. Ты, Боже, смотри нас ворожия, успомоложи нас, дай силу нам, Атиды Троицы, Бог святый, Тебе хвала на все веки. Дали закончится наш век земли, благодарство свое прими.
Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Święta Trójca Jedyny Boża, Кроў Христа, Единородного Сына Отца Спрадвечного, Кроў Христа, уцелаўлёнага Слова Божага, Кроў Христа новага і вечнага запавету, Кроў Христа, якая сплывала на зямлю пры канальні ў садзе аліўным, Кроў Христа, якая сцякала пры бичаванні, Кроў Христа, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, Кроў Христа на крыжы пролитая, Кроў Христа расплатая за наше збаўленне, Кроў Христа, без якой няма прабачэння, Кроў Христа, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, Кроў Христа, крыніца міласэрнасці, Кроў Христа, якая перамагае злых духаў, Кроў Христа, мужнасць мучанікаў, Кроў Христа, моц веравызнаўцаў, Кроў Христа, крыніца чыстасці паннаў, Кроў Христа, падтрымка ў небяспецы, Кроў Христа, прахалода працуючых, Кроў Христа, суцяшэнне смуткуючых, Кроў Христа, надзея ў пакаянні, Кроў Христа, палёгка паміраючых, Кроў Христа, супакой і радасць сэрцаў нашых, Кроў Христа, задатак жыцця вечнага, Кроў Христа, збаўленне душаў чысцовых, Кроў Христа, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Адкупіў ты нас, Пане, крывёю сваёю і ўчыніў нас валадарствам Бога нашым. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына свайго устанавіў адкупіцелем свету і праз кроў ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ушаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечнаму шчасцю ў небе. Праз Христа, Пана нашага. Будья прославленный Иисус Христый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, за нас и навек, хосты сокрыты,
человек, мужа прославленный, Иисус Отца наш, як ягнё покорный, в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Сокрытый, Бога человек, Авсаломе. Да
таємницю сакрамента, восхваляймо щиро всі, тратить моc старої права, Божодовий заповідь, що нам розум не тлумачить, святло віри і принеси, Богу вічного мудрості, благословення і хвала, і Отцу і Сину разом, Творцю вічного життя, Духу, що от них походить, Навцу вічного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш и володариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Ісус Христос, соправний Бог і чоловік соправний, хай буде усвеличено ім'я Христова. Хай буде прославлено наисвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена наидорожейшая кровь Иисуса, хай буде усвеличенный Иисус Христос у наисвятейшей сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый, Утешитель, хай буде вшанована Найсвятейшая Панна Мария, хай буде вшанована Ей святое и беззаданное зачатие, хай буде вшанована полная хвалы Ей у неба взятие, хай буде вшанована ім'я Марії, Панни і Маті, хай буде вшанований святий Юсаф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і всіх святих. Аминь. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды
бережи. Поминяй наш чудотворца, стал печени оборонца, нам час боления покажи, край наш отдыха миражи. Прославляєш цього шлях, людини слухав твоїх, пам'ятським життям, я даю служення, пожираюся на трудових сестер та знання Євангелія Святого. Обішаючи слово Твоє, поділяєш своє зібрання. А дари ласку хвалину Тараса, Твоєго Отця Фабіана, заступника Столбецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Niechaj będzie błogosławiony